Год навукі для Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна выдаўся ўраджайным. Штогод капілка высокакваліфікаваных кадраў папаўняецца. Паказчык навуковага выніку – абарона 2 доктарскіх і 7 кандыдацкіх дысертацый. Выдадзена 11 манаграфій. Вынікі сваіх даследаванняў, больш за 300 артыкулаў, выкладчыкі апублікавалі ў нашай краіне, а таксама за яе межамі. 56% преподавателей университета имеют ученые степени звания. Для сведения, для того, чтобы статус университета был, это 40% необходимо. Поэтому по результатам вот такой нашей работы, я знаю, что в прошлом году уже мы входили в тройку лучших по проценту остепененности преподавателей в системе Министерства образования нашей страны. Выкладчыкі універсітэта ў 2017 выконвалі дзяржпраграму навуковых даследаванняў па 4 накірунках: хімічныя тэхналогіі, фізічнае матэрыялазнаўства і тэхналогіі прыродакарыстання і экалогія, эканоміка і гуманітарныя навукі. По заданию предприятий, организаций нашей области было выполнено 10 хоздоговорных тем, и заказчиками были это и областное управление по чрезвычайным ситуациям, и лесничество Брестской области, и парк Нарочанский, и многие другие предприятия и организации. Узровень выкладання, а значыць адукацыя ўвогуле, дазваляе рухацца далей і рабіць новыя адкрыцці ў вобласці навукі. Зялёнае святло гарыць і для студэнтаў універсітэта. Тут працуе больш за 100 навуковых студэнцкіх аб'яднанняў. Это кружки, группы, лаборатории. В этих студенческих ведениях студенты под руководством опытных преподавателей исследуют свои первые научные проблемы, пишут статьи, публикуются в журналах, выступают на конференциях. Мы очень гордимся нашими студентами. Почему? Потому что для нас подрастает достойная научная смена. Студэнтам-актывістам адчынены любыя дзверы. Так, лаўрэат рэспубліканскага конкурсу навуковых работ 2016 Сергей Жук упэўнены, што сучасная моладзь павінна быць адукаванай і імкнуцца да міжнароднай навуковай арэны. Сфера моей научной деятельности – это методика преподавания истории, организация работы с интеллектуально одаренными учащимися, методика подготовки к олимпиадам по истории, методика написания научно-исследовательских работ в средней школе. Мои исследования носят не только научно-теоретический, но и прикладной характер. На гэтым навуковыя дасягненні установы вышэйшай адукацыі не сканчаюцца. Нагадваем, 2018 у Беларусі аб'яўлены годам турызму. А гэта значыць, што ў выкладчыкаў і студэнтаў з'явілася новая пляцоўка для даследаванняў і адкрыццяў.